Ці ведаеце вы, што самым старым жылым будынкам у горадзе Гродна з'яўляецца будынак, які знаходзіцца на вуліцы Замкавая, 5. Да нядаўняга часу у гэтым велічным будынку, які вядомы гісторыкам і старэйшаму пакаленню гродзенцаў як камяніца Масальскіх, знаходзіўся інтэрнат Гродзенскага медыцынскага універсітэта. За сваю гісторыю сцены будынка бачылі і чулі вельмі многае, бо менавіта тут, ва ўтульных і добра абароненых уладаннях Масальскіх на Замкавай вуліцы планаваліся, абмяркоўваліся і прымаліся рашэнні, якія выходзілі ў свет з соймавых залаў новага замка. Палац Масальскіх у Гродні быў узведзены ў пачатку 18 стагоддзя. Спачатку палац уяўляў сабой двухпавярховы палац у форме літары «П», павернутай верхняй перакладзінай да вуліцы. Пасля пажараў, якія адбыліся тут у 1753 і 1782 годзе, пабудова настолькі разбурылася, што прыйшлося фактычна з нуля адбудоўваць яе. Цалкам узнавіць першапачатковы выгляд не атрымалася, і ў вонкавым абліччы відавочна пачалі праглядацца рысы класіцызму. А ў сярэдзіне 18 стагоддзя непадалёк ад палаца была пабудавана яго паменшаная копія. Ды кім жа былі Масальскія? Род Масальскіх з'яўляўся адным з найстаражытнейшых княжацкіх родаў не толькі Вялікага княства Літоўскага, але і былой Кіеўскай Русі. Свой радавод яны вялі ад самога Рурыка, а ў часы Вялікага княства Літоўскага займалі высокія пасады ў адміністрацыі Гродна і каралеўскіх уладаннях у ваколіцах горада. За многія стагоддзі князі Масальскія здабылі вялікі ўплыў і магутнасць. Да іх прыслухоўваліся каралі, князі, палітыкі і іншыя ўплывовыя людзі. Іх рашэнні часта аказвалі вялікі ўплыў на планы, якія змянялі ў далейшым палітычную лінію дзяржавы. Многія з гэтага сямейства валодалі спецыфічным характарам і нестандартнымі паводзінамі. Менавіта яны у першай палове 18 стагоддзя выкупілі ў мясцовых яўрэяў землі ўладальнікаў кавалак зямлі на Замкавай вуліцы і ўзвялі тут палац. Сын Міхаіла Масальскага, віленскі каталіцкі біскуп Якуб Ігнаці Масальскі, быў апошнім прадстаўніком роду Масальскіх, якія валодалі палацам на Замкавай вуліцы. Пасля яго смерці ў 1830-е гады палац і камяніцу выкупіў купец Фрумкін, які тут жа здаў будынак у арэнду паштоваму ведамству. У 1899 годзе здарыўся яшчэ адзін пажар. Палац Масальскіх у Гродні згарэў, і з яго рэшткаў быў узведзены невялікі аднапавярховы дом, які захаваўся да нашага часу. Камяніцы Масальскіх пашанцавала больш. Паштовае ведамства арандавала яе аж да пачатку 20 стагоддзя. Сям'я ж Фрумкіных з'яўлялася ўладальнікам будынка да 1939 года. У міжваенны перыяд камяніца была перабудавана, у выніку чаго з'явіўся трэці паверх. Ужо пасля Вялікай айчыннай вайны будынак займеў над уваходам некалькі балконаў і трохвугольны франтон. Не абышоў яе сваёй увагай і кінематограф. За сваёй гістарычнай і культурнай значнасці у палацы Масальскіх здымаўся кінафільм «Сляды апосталаў». Камяніца Масальскіх – безумоўная славутасць Гродна, якая цікавая і гродзенцам, і турыстам, якія прыязджаюць на адпачынак у горад. У аддзеле краязнаўства Гродзенскай абласной навуковай бібліятэкі імя Карскага вы можаце пазнаёміцца з інфармацыяй пра самы стары жылы будынак у горадзе Гродна.